узровень гэтага павільёна шмат вышэйшы па сваіх магчымасцях, чым звычайны кіёск, дзе прадаюцца перыядычныя выданні. Гэта гаворыць і эканоміка такіх павільёнаў, яны ўжо працуюць, такія альбо падобныя павільёны ў нашай краіне. І, дарэчы, мы яшчэ думаем пра тое, каб можна больш шырока было раскласці перыядычныя выданні на маштабах гэтага павільёна. Таму што, па-першае, тут больш гандлёвых плошчаў, па-другое, тут больш шырокія магчымасці, больш шырокія ўмовы для таго, каб пакупнік мог спакойна разглядаць самыя розныя выданні. Звычайна, прысутнічае ад 250 больш перыядычных выданняў газет і часопісаў штодзень. Справа ў тым, што ўсё залежыць ад запатрабаванасці пакупнікоў. У розных павільёнах, у залежнасці ад лагістыкі, можа быць большая колькасць экземпляраў, калі гаварыць пра вядучыя грамадска-палітычныя выданні краіны. Гэта залежыць ад таго, які прыпынак тут, наколькі лагістыка скіравана, што тут перасякаюцца розныя маршруты, адпаведна, і больш пакупнікоў у самім павільёне. Усё залежыць ад гэтага, трэба сумяшчаць рэаліі і запатрабаванні. Мы будзем лічыць, што яно будзе знакавым, калі такіх павільёнаў будзе некалькі дзесяткаў. Да чаго мы імкнёмся? Менавіта вырашыць гэту задачу да адкрыцця еўрапейскіх гульняў. Нам актыўна дапамагае мінскі гарвыканкам. Усе пляцоўкі мы вызначаем разам з імі. І я спадзяюся, што гэта ідэя, якая ўжо сёння практычна рэалізуецца, пойдзе больш шырэй.